Усе ж ведучки, так? Гэта тая крама з рознай прыкольнай мебелью з Швецыі. Памятаеце, якія, такія огромныя крамы там з мэбляй. Яны ж такія сінія, і там все такое шведскае. Там сцяг шведскі, там назвы, там все такое, там яшчэ гэтую мэблю па класнай гэтай інструкцыі складаеш, прыкольна, і заўсёды нейкая залупа атрымліваецца. А яшчэ там гэтая смешная акула ёсць, і там яшчэ асьміног ёсць, і там яшчэ ёсць і рутан. Там много чаго ёсць. І гэта карціна, відэо пра Ікею. Знаете, якія ж страшныя насамрэч. Это ж, літаральна бакрут. Просто, але бакрут, якім можна ўсё за парк купіць. Ты просто туды заходзіш, і вось без гэтых там стрэлачак на падлозе ты згубіўся. Просто, там же, яна ж нереально огромная. Я не был, я думал, самой великой Икеи, якая там в Филиппинах нибудь находится, там огромная просто, пиздец, какая огромная Икея. Я помню, какая была Икея средних померов, когда там под Варшавой, она там находится. И это самое страшное, что она просто огромная. Просто ты не думаешь, что снаружи она не выглядает настолько огромной, столько внутри часами подается, что можно ходить без конца и врачи никуда не вывести. Насамрэч, мои успомины про Икею вельми размытые. Я памятаю, як мы туди доехали, и что она огромная была, просто огромная. Мы зашли, поставили внутри наши торбочки, в этих специальных шапках. И пошли далее. Меня это что не памятаю, что было в шапке. Это были такие малые покойчики за всякой там мебли, звучали. Что это были огромные с розовыми будовничными материалами. И другой попросту мебли, яка була складена. Я просто пам'ятаю некоторые моменты, там идешь, и это покой одинаковый. По форме, по померах максимально яны нічым не адрозніваліся адно ад аднаго, акрамя начынення. Вось. І ты ідзеш, і ты ўжо, вядома, стамляешся ў нейкі момант. Просто не разумееш, калі ён закончыцца, і раптам там выходзіш к гэтым касам самаабслугі. Я памятаю вельмі добра. А пасля гэтых кас мы пайшлі на другі паверх, і там была сталоўка. Насамрэч, сталоўка — гэта адна з самых лепшых рэчэй у Ікеі. Там усё адносна не вельмі дорага і смачна. Вядома, я не так шмат там спрабаваў, як хацелася б, але то, што я спрабаваў, мне вельмі спадабалася. Я спрабаваў там пюрэ, смажаную бульбачку і, вядома, яшчэ цефтелькі з нейкім кіслотным соусам, ці як ён называецца, не памятаю дакладна. А яшчэ тады трапіў на нейкую акцыю, ці што гэта было. Там давалі капучына за 1 злотую. І я пасля гэтага, пасля першага раза у KFC, пасля першага раза у Ікеі яшчэ некалькі разоў прыходзіў проста на капучына за 1 злотую. Таксама я памятаю, што на гэтым другім паверсе, на ўваходзе, каля ўваходу ў сталовую, быў аддзельны стеллаж з цацкамі. Дакладней нават аддзел, я б сказаў, дзе прадаваць гэты там васьміножкі і яшчэ розныя рэчы.
І, ну, і вядома, гэта легендарныя акулы. Насамрэч, сталоўка гэта адна з самых лепшых рэчэй у Ікеі. Там усё адносна не вельмі дорага і смачна. Ну, вядома, я не так шмат там спрабаваў, як хацелася, але тое, што я спрабаваў, мне вельмі спадабалася. Я спрабаваў там пюрэ, смажаную бульбачку і, вядома, яшчэ цефтелькі з нейкім з кіслотным соусам, ці як ён называецца, не памятаю дакладна. А яшчэ тады трапіў на нейкую акцыю, ці што гэта было. Там давалі капучына за 1 злотую. І я пасля гэтага, пасля першага раза ў KFC, пасля першага раза ў Ікеі яшчэ некалькі разоў прыходзіў проста на капучына за 1 злотую. Таксама я прям памятаю, што на гэтым другім паверсе на ўваходзе, каля ўваходу ў сталовую, быў аддзельны сцеллаж з цацкамі. Ну, дакладней, нават аддзел, я б сказаў, дзе прадаваць гэтыя там васьміножкі, яшчэ розныя рэчы. І, ну, і вядома, гэтыя легендарныя акулы. Насамрэч, я не ведаю, як скончыць відео, таму ось 5 цікавых фактаў пра Ікею. Назва Ікея складаецца з ініцыялаў заснавальніка Інгварда Кампрада, назвы фермы, дзе ён вырас, і назвы парафіі. Покупцы Ікея могуць браць тавары ў плоскіх пакетах. Многія рэчы разібраныя для транспарціроўкі, бо так танней і зручней перавозіць. У Ікея добра вядомыя дэманстрацыйныя кухні, спальні і вітальні. Прадукт паказваюць у гатовых інтэр'ерах, каб лягчэй было ўявіць, як усё будзе выглядаць дома. Ікея прасоўвае ідэю зборкі самастойна. Большасць мэбляў спрацавана так, каб яе можна было сабраць без спецыяльных інструментаў. У кампаніі ёсць шырокая лінейка крамных планаў і дызайнерскіх стандартаў, дзе шматлікія рашэнні паўтараюцца. Тыпавыя памеры, модульныя сістэмы, каб вытворчасць і сумяшчальнасць былі прасцей.